Тое, што зараз мы назіраем беларускай навуцы, прасцей за ўсё характарызаваць словам какістакратыя. Нікому больш гэта не патрэбна. Самыя перадавыя распрацоўкі менавіта ў вайскова-прамысловым комплексе. Яны будуць для расійскай арміі будаваць ракеты, а грошы даюцца толькі мейнстрым накірункам. Гэта фантазія. Вітаем на чарговай дыскусіі майстэрні думак «Наша візія». Гэта прастора, дзе мы разам з дасведчанымі людзьмі разбіраемся ў тым, што мусяць рабіць беларусы цяпер для таго, каб мець магчымасць уплываць на сваю будучыню. І сённяшняя наша тэма – навука. Меня зовут Тимоха Кудович, і сёння ў гэтай студыі разам са мной Андрей Казакевич, доктар палітычных навук, дырэктар Інстытута палітычная сфера. Сергей Бессараб, навуковец, хімік, вынаходнік, футуролог. І галоўны рэдактар Еўрарадыё Павел Свердлоў. Вітаю ўсіх, дзякуй вялікі, што далучыліся. Слухайте, тэма навука. Тэма непростая, асабліва ў нашых цяперашніх абставінах. Ну, як бы з аднаго боку, у свеце навука зараз гэта тое, што мяняе гэты свет. Мы кожны дзень чытаем навіны пра тое, як свет крыху памяняўся за мінулыя суткі дзякуючы новым вынаходніцтвам. У той жа час мы маем сітуацыю ў Беларусі, дзе унутры Беларусі на навуку давяць, яна ператвараецца ў нейкі прыдатак да ідэалогіі. За мяжой мы ўсе параскіданыя па свеце, і ўвогуле не да канца зразумела, а ці патрэбная эта навука, і ці можам мы яе цягнуць, гэту навуку, бо гэта ж вялікая з'ява. Яна не робіцца асобным чалавекам. Навука – это з'ява супольнасці ў любым разе. І таму хацелася пачаць нашу размову з вызначэння таго, што мы маем на сённяшні дзень. То бок пытанне, што з навукай зараз унутры Беларусі, на ваше меркаванне, і ці ёсць нейкая навука па-за межамі Беларусі ў беларускай супольнасці, вось якая, несумненна, ёсць як з'ява, так? Давайте пачнем з тэхнічнага боку. Сергей. Навука ўнутры Беларусі, безумоўна, ёсць, калі яе можна называць навукай. Гэта тое, што нам пакінуў Савецкі Саюз, тое, што збольшага прайшло праз час існавання незалежнай Беларусі, наколькі тое, што існуе, тое, што засталося зараз, асабліва пасля 2020 года, можна называць навукай і параўноўваць з сусветнай навукай, гэта вельмі складанае пытанне. Тое, што зараз мы назіраем беларускай навуцы, прасцей за ўсё характарызаваць словам какістакратыя. Какістакратыя – гэта, скажем так, з'ява, якая супрацьлеглая мерытакратыі. Мерытакратыя, яе любіць успамінаць Ілон Маск, гэта улада лепшых. Какістакратыя, суадносна, это улада горшых. У беларускай навуцы назіраецца менавіта з кропкі гледжання кадраў навуковых, назіраецца на працягу доўгіх гадоў адмоўная селекцыя. А кадры, кіруючыя кадры ў тым ліку, гэта тое, што фармуе фактычна вобраз беларускай навукі. Вось усе ж з нас, напэўна, бачаць і чуюць выступы так званага міністра навукі Гусакова Владзіміра. Гэта з яго смяюцца ўжо не толькі беларусы, з яго смяюцца і украінцы, і нават расейцы. Гэта нешта проста такое пачварнае, і на самой справе нічога смешнага там няма, але гэты чалавек, ён уяўляе сабой, так бы казаць, нейкі абагульняючы вобраз беларускіх навукоўцаў, ён іх прадстаўляе. І вось тое, што іх прадстаўляе, як бы жахліва гэта не было казаць, але яно сапраўды характарызуе і унутраны стан. То бок там у асноўным велізарны гендерны перакос, велізарны карупцыйны складнік, велізарны. Адразу вось мне успамінаецца, недавно у Ягора Мартиновича я ў Фейсбуку бачыў допіс пра аднаго чалавека, з якім ён якраз сустракаўся падчас свайго утрымання ў турме, і чалавек той быў навукоўцам. Яго затрымалі за нейкую карупцыйную справу, і так атрымалася, што яго, той, хто з ім гэтым займаўся, ён адразу быў пад хатнім арыштам, але потым знянацку вырашыў успомніць все свае вось гэтыя злачынствы і прыйшоў з павіннай. І Мартинович здзіўляўся, што яго прымусіла гэта зрабіць. А там навуковец.
Вось. І там быў такі каментар про тое, што шмат хто з навукоўцаў пасля, напрыклад, БДУ нейкага умоўнага шоу у навукова-даследчы інстытут для таго, каб займацца менавіта такімі даследаваннямі ўзроўнем, ну, я не ведаю, якось у кнігах Ефремова, напрыклад, пісалася, якія там былі навукоўцы, такія выбітныя. Да? Прыходзіў туды і бачыў карупцыйную нейкую установу, якая, в прынцыпе, нічым не лепш за нейкі звычайны завод. Бачыў гэтых састарэлых карупцыянераў, умоўна кажучы, але якія былі адзначаныя нейкімі там ступенямі навуковымі. Вось, бачыў, што на самой справе нікому не цікава, не цікавы твае ідэі, не патрэбны твае нейкія там цікавыя праекты. Галоўнае, каб ты ішоў у межах того накірунку, які табе прапануюць. Калі табе не падабаецца гэты накірунак, то шукай сябе ў іншым месцы. Вось. Ну і відавочна, што у такіх умовах чакаць нейкіх вынікаў добрых, ну, іх в прынцыпе немагчыма. І, напэўна, вы чулі, зараз была нейкая сустрэча з беларускімі навукоўцамі мінулага прэзідэнта Беларусі, як бы ён сустракаўся з навукоўцамі, не памятаю нагоду, але вось ён там сказаў, што адна хлусня і хлусня, балбатанне і хлусня, вы нічога не можаце зрабіць. Да? То бок, ну, як бы мы да яго не адносіліся да гэтага мінулага прэзідэнта, але ўсё ж такі ён ахарактарызаваў даволі ёмка тое, што зараз мае месца ў беларускай навуцы. Гэта тэхналагічны кірунак. А ў гуманітарнай сферы, Андрэй, тое ж самае, ці ёсць нейкія адрозненні ўнутры Беларусі? Ну, я, можа быць, больш аптымістычна скажу, як гэта не дзіўна пра гэта ўсё. Все-таки навука, сацыяльна-гуманітарная навука ў Беларусі застаецца. Абсалютная большасць тых людзей, якія займаюцца даследаваннем Беларусі, яны знаходзяцца ў Беларусі і хутчэй за ўсё будуць заставацца ў Беларусі. Так ці інакш ідзе напрацоўванне эмпірычнага матэрыялу. Мы можам вельмі доўга спрачацца там пра якасць у сэнсе, напрыклад, тэарэтычнага афармлення, там, так? Ці, скажем, пра тое, што вельмі вялікая колькасць публікацый не маюць сэнсу просто там, да? Яны чыста такія, ну, хутчэй бюрократычныя прадукты, а не уласна навуковыя. Але тым не менш, ну, выходзяць і добрыя артыкулы, добрыя працы ў галіне гісторыі, ў галіне эканомікі. Зноў жа, скажу, нават калі гэта невысока там, ну, не на высокім тэарэтычным узроўні, як гэта прынята, скажем, у многіх іншых краінах, ці, скажем, праз інтэграцыю ў сусветную навуку, да, і вот разуменне і сусветнага альбо рэгіянальнага кантэксту. Але, тым не менш, гэтыя працы, яны назапашваюць матэрыял. Да? То есть гэта не будуць згубленыя годы, абсалютна згубленыя годы, нават нягледзячы на ўсе праблемы, якія мы зараз маем у беларускай навуцы. Але, канешне, існуе вялікая колькасць абмежаванняў, што робіць развіццё, нармальнае развіццё навукі немагчымым. То есть, па-першае, гэта, ну, назовем это так, карупцыя, але ў шырокім сэнсе. То есть это, конечно, тое, што многія людзі ўспрымаюць гэту навуку як сінекуру, і яны там працуюць, не вытвараючы ніякага навуковага прадукту. І сацыяльна-гуманітарных дысцыплінаў такіх людзей сотні, гэта проста баласт. Хаця ёсць людзі, якія працуюць. Яшчэ раз нагадаю, не трэба абясцэньваць іхнюю працу. Акрамя такой вот карупцыі, гэта натуральна палітычнае абмежаванне, тому што цэлыя накірункі зараз у Беларусі немагчымы. Ёсць абмежаванні не толькі там на палітычныя навукі, на сацыялогію, але і на гісторыю. Пэўнае абмежаванне нават там на літаратуразнаўства, да, і на шырокае кола іншых дысцыплін. Гэта значыць, што вот развіццё такое, ну, непаўнавартаснае, або нецэласнае, да, атрымоўваецца як бы навукі. Хаця, конечно, ёсць сегмент, ёсць кропкі роста, дзе мы бачым навуковы прадукт. Ну і трэцяя праблема гэта тое, што прайшло некалькі хваляў рэпрэсій за апошнія гады ў сацыяльнай гуманітарнай сферы.
Многія людзі былі звольнены, не ўсе з іх з'ехалі за мяжу, каб працягнуць сваю кар'еру. Мне нават падаецца, што асноўныя страты былі за тое, што гэтыя людзі сышлі ў іншыя сферы, то есть это бізнес, прыватная сфера, і проста згублены для навукі. І, ну, конечно, узнавіць гэты патэнцыял будзе немагчыма ўнутры Беларусі бліжэйшыя, я думаю, дзесяцігоддзі. Просто таму, што многія з гэтых людзей працавалі, ну, як бы за бясплатна амаль што, да, маючы вельмі неспрыяльныя умовы, нізкую аплату і просто на энтузіязме выцягвалі цэлыя накірункі. І, конечно, замяніць іх, як зараз спрабуюць нейкімі магістрантамі, дактарантамі, ну, немагчыма. То есть это можа просто профанацыя. Ну, вот так. Ну, яшчэ, можа, адзін вельмі важны момант – гэта ізаляцыя, у якую патрапіла беларуская навука. Чацвёрты пункт атрымліваецца. Хто, што б не казаў пра паварот на ўсход, Кітай нам не кампенсуе ні Нямецчыну, ні Брытанію, ні Польшу у сацыяльных гуманітарных дысцыплінах, таму што, ну, ніхто там у Кітаі не будзе цікавіцца Беларусю ніколі. Ну, мой прагноз такі. Тым больш інвеставаць, да, ў даследаванні Беларусі. Як гэта рабілі нашы суседнія краіны. Ну і мы бачым, наколькі зараз дыстанцыя паміж беларускімі навукоўцамі і заходнімі навукоўцамі пачынае расці, наколькі падаюць магчымасці для мабільнасці для беларускіх навукоўцаў, наколькі падаюць магчымасці прыцягнення дадатковых сродкаў для сваёй дзейнасці праз гранты, праз нейкія міжнародныя праекты. І гэта, конечно, скарачае магчымасць навуковай дзейнасці, скарачае колькасць публікацый, зніжае іх якасць, змяшчае фокус на нейкія, можа быць, проста лакальныя такія месцічковыя праблемы замест таго, каб глядзець Беларусь у межах рэгіёна. І да, і на жаль, гэта тэндэнцыя можа стаць доўгатэрміновай. І это сур'ёзная структурная праблема, якая будзе значна абмяжоўваць патэнцыял беларускай навукі. І ўжо абмяжоўвае, натуральна. Я б сказаў, што больш трапнага слова, чым какістакратыя, мне здаецца, складана просто падабраць для таго. Ну, я не згодны, што трэба ўсё аднолькава. Але гэта датычыцца, мне здаецца, толькі тых эшэлонаў, якія навукай кіруюць. Безумоўна, вельмі важныя. Безумоўна, тыя, якія маюць уладу, задаюць тэмп, тон. Але у навукі, мне здаецца, адбываецца тое самае, што прыкладна ва ўсіх іншых сферах беларускага грамадства. Напрыклад, эканоміка, яна таксама ў заняпадзе, у крызісе, але яна ніколі не памірае да канца. Будуць стратныя прадпрыемствы, а будуць і прадпрыемствы, якія знаходзяць сябе ў новых умовах і працягваюць генераваць нейкі прыбытак. Тое самае і з навукай. Калі глобальна, вось я абсалютна згодны з тым, што гэта адставанне, упадак, нейкія хаатычныя абсалютна рухі ў пагоні за доўгім рублём, імітацыі і гэтак далей. Але ёсць навукоўцы, па-ранейшаму застаюцца, па-ранейшаму працуюць і ў гуманітарных, і мне падаецца, што і ў такіх натуральных навуках, на якіх усё ж такі працягвае трымацца нешта. Вынікі якіх можна прэзентаваць недзе там, на міжнародных форумах, да, і рабіць выгляд, што все нормально, все хорошо. Вось так вось у нас, мне здаецца, ўсё адбываецца. Можна ўдакладненне, як бы мне, да? Так, можна зрабіць нейкі выгляд, што нешта не дрэнна на самой справе, але гэты выгляд, тое, што будзе бачна праз гэты выгляд, можа шмат каму не спадабацца, таму што вось калі глядзець на тэхнічныя навукі, то гэта шчыліна, акно магчымасці, яна глядзіць на вайсковую тэму. То бок так, навука можа чымсьці займацца, то ж матэрыялазнаўства ці нейкія тэхнічныя установы навуковыя, але яны будуць займацца вайсковымі справамі. Яны будуць для расійскай арміі будаваць ракеты, яны будуць распрацоўваць нейкія новыя выбуховыя рэчывы. Ну, як бы развіццё ідзе, але ці спадабаецца гэта людзям, тым жа беларусам, як бы, да, што беларуская навука, якая жыве, дарэчы, за кошт падаткаў, менавіта ўсё-такі беларускага грамадства, гэта датацыйная такая частка,
што яна вырабляе зброю для Расіі, напрыклад. А наколькі, дарэчы, вот это важнае пытанне, ўсходні вектор, то есть гуманітарнымі навукамі тут гэта можа не так актуальна, а вот з тэхнічнымі, наколькі зараз беларуская навука пагружана ў гэтыя расійскія заказы, ў гэту расійскую ваенную машыну? Ну, складана сказаць, таму што, па-першае, людзі вельмі запалоханыя. Ну, тыя, хто застаўся, тыя, хто працуе яшчэ ў навукова-даследчых установах, яны запалоханыя. Таму інфармацыя выходзіць за межы Беларусі вельмі цяжка, вельмі рэдка. Але, ну так, прыкладна, гэта дакладна больш за палову фінансавання, ўсе нейкія навукова-даследчыя праекты, супрацоўніцтва нейкае, яно ўсё ідзе толькі з Расіі. Ну, конечно, ёсць там яшчэ штосьці накшталт Туркменістану, Узбекістану, вось гэтыя мікрапраекты з Кітаем, напрыклад. Але, ну, Кітай на самой справе, яму не асабліва цікава тое, што робіцца ў Беларусі, таму што яна і раней цягнулася ў хвасце, а зараз, в прынцыпе, там і размаўляць няма пра што. Вось. Так што ў асноўным Расія. В асноўным Расія, таму што ёсць такія накірункі, напрыклад, ну, накшталт оптыкі, дзе ў Беларусі заўсёды даволі моцныя былі спецыялісты, добрая школа была, расейцы гэтым карыстаюцца. Ну і, скажем так, для таго, каб зрабіць сродак для забойства, шмат розуму не патрэбна. Тую ж ракету ці нейкую там выбухоўку, ці нават той жа дрон, якія зараз ці лятальна вось это беспілотнікі, якім усё ганарыцца мінулы прэзідэнт. Вось. Для гэтага шмат не патрэбна нейкіх матэрыялаў, там ўсё вядома, тыя ж прашыўкі, напрыклад, для праграмавання, ўсё гэта вядома. Ну, ўзровень таксама сярэдненькі ў чалавека, які з гэтым працуе, ён можа збіраць такія нейкія агрэгаты. Ось. І гэтым людзі займаюцца. Гэта як бы на міравым узроўні, на сусветным узроўні як бы не мае сэнсу, але як зброя для ўзроўня Расіі нармалёва праходзіць, як бы, і гэтым шмат хто карыстаецца. Ну, в прынцыпе, за кошт гэтага і жывуць зараз. Ну, я бы сказал, что и для социально-гуманитарных дисциплин российский фактор становится все больше и больше важным, потому что скорочение супрацоўніцтва з Захадом, оно зараз компенсуется павелічэннем супрацоўніцтва з Россией. Все больше и больше проектов, скажем, у галіне гісторыі робіцца сумесных. Многие книги уже белорусских навукоўцаў выдаются в Санкт-Петербурге альбо в Москве. Павялічылась колькасць грантаў для беларусаў і на навуковыя даследаванні, і на дактарантуры, магістратуры. Таму тут гэты расійскі фактар, ён таксама набірае сваю моц. Гэта, канешне, жахлівы чэлендж. Яшчэ адзін выклік для беларускіх навукоўцаў, тое, што тое, чым яны займаюцца, выкарыстоўваецца ў першую чаргу самыя перадавыя распрацоўкі менавіта ў вайскова-прамысловым комплексе. Ну, напраўду, ВПК ён вельмі часта і вельмі шмат у якіх краінах ёсць такім падмуркам для развіцця навукі. Проста таму, што дзяржава, гэтыя ўлады, якія думаюць пра самазахаванне, агрэсіўныя ўлады, яны укладаюць у ВПК, і для навукоўцаў у гэтым плане ёсць нейкая перспектыва і прастор. Але калі ты ведаеш, уласна, тое, супраць чаго паўсталі фізікі ў сярэдзіне 20-го стагоддзя, да, калі той жа Оппенгеймер і той жа Эйнштэйн, яны патрабавалі, прасілі не выкарыстоўваць ядзерную зброю, якую, уласна кажучы, толькі вось самі распрацавалі, да? А калі мы паглядзім на беларускую прамысловасць, то што яна паказвае, крутое і перадавое, акрамя сабранага з кітайскіх дэталяў, там, легкавіка і так далей. Гэта рэальна паланез, гэта дроны, гэта штукі для падаўлення пратэстаў, гэта оптыка, пра якую згадаў Сергей, оптыка, якая не сакрэт усталёўваецца на расійскую вайсковую тэхніку. І за ўсім гэтым праца беларускіх навукоўцаў, іх патэнты недзе. І я нават не ведаю, як з гэтым жыць, і тут ужо нават з'ехаць не дапаможа, таму што гэта ўсё будзе узнаўляць сабе само цяпер. Вось у гэтым сэнсе успомнілася мне пра гэты ліст, які падпісвалі Эйнштэйн і навукоўцы падчас другой сусветнай яшчэ як бы вайны.
Там, як бы, і, дарэчы, яго не падпісаў Габер, вядомы хімік, быў бы, як бы, я да сваёй галіны цягну. Вось, і жахліва яго жыццё, дарэчы, закончылася, але ў адрозненне ад Эйнштэйна ён, як бы, не падпісаў гэты ліст, і ён пачаў рабіць зброю. Вось, таму, як бы, закончылася для яго ўсё даволі сумна. Вось. А ў беларускіх навукоўцаў, дарэчы, такой магчымасці, прынцыпе-то, і не было. Таму што, вось, апошняе, што я магу успомніць, гэта, напэўна, вядомы ліст супраць гвалту, які беларускія навукоўцы, дарэчы, вось, супольнасць. Першы раз, калі я ўбачыў тое, што супольнасць, калі я адчуў тое, што супольнасць існуе, беларуская, гэта, вось, было менавіта, калі не памыляюся, 11 жніўня ці 12, калі навукоўцы проста абсалютна неяк неверагодна самаарганізаваліся, напісалі гэты ліст, пераклалі на некалькі моваў яго, і яго падпісала каля 5000 чалавек. Гэта калі ў Беларусі умоўна там 25 000 навукоўцам агулам, ну гэта плюс-мінус, таму што дадзеныя, як бы, плаваюць, 5-я частка падпісала. І пасля гэтага больш нічога падобнага, здаецца, і не было. Каб вось проста выступілі, што мы, я вам напомню, хтосьці, можа, чуў, хтосьці не чуў, у свой час у кампаніі Google распрацоўвалі, некаторыя супрацоўнікі мелі дачыненне да так званага праекта Maverick. Гэта нейрасетка, якая выкарыстоўваецца зараз і ў краіне, дарэчы, яна, як бы, у той час, это 18-й год, калі я не памыляюся, яна таксама распрацоўвалася, і калі супрацоўнікі Google даведаліся, што іх праца можа пайсці на навуковыя, на вайсковыя нейкія мэты, ну там адразу яны пачалі баставаць, вялізная такая стачка, як бы, і Google прымусова вымушана была адмовіцца ад гэтага праекта. Это Google, гэта, як бы, не навуковая. Ну, мне здаецца, гэта проста фантастычная нейкая рэч, каб раптам навукоўцы, дзе суполка беларускай вось гэтай навукі ўнутранай, там вынішчана любое вальнадумства, і гэта прапісана нават у этычным кодексе, які Гусакоў прэзентаваў у 23-м годзе. Да? Но мне нават цяжка уявіць пра тое, што нешта б здарылася, і гэтая вынішчаная супольнасць знянацку ўзяла і сказала, што мы не будзем рабіць вайсковыя замовы, мы не будзем рабіць тое, што забівае нашых братоў-украінцаў. Ну, гэта, як бы, нават складана уявіць, таму што, ну, паглядзіце вось на тыя ж сустрэчы прадстаўнікоў беларускай навукі з мінулым прэзідэнтам. Як бы, да. Галава ў плечы, вочы ў пол, і ён толькі на іх крычыць, яны глядзяць вочы ў пол. Ну, што гэтыя людзі могуць агулам сказаць, супраць чаго могуць пратэставаць? А як я ўжо казаў, гэта рыба гніе з галавы. Яны, в прынцыпе, неяк адлюстроўваюць тых, кім кіруюць. Як бы нам гэта не хацелася прызнаваць. Дык давайте вот про супольнасці пагаворым і да такого складанага пытання перайдзем. Но ўсё-такі шмат навукоўцаў выехала. Зрэшты, навукоўцы так ці інакш навука развівалася, і шмат навукоўцаў беларускіх досыць даўно жыве за мяжой. Быў выбух 20-го года, сувязі ўзмацніліся, людзі падпісалі нейкія там петыцыі, аб'ядналіся ў нейкія супольнасці. Што мы можам казаць пра супольнасці? Ці можа быць беларуская навука ад імя супольнасці дэмакратычнай, назовем яе так? Ці ёсць зараз нешта? Ці ёсць нейкія супольнасці? Ці ёсць нейкая праца? Ці ёсць нейкія мары ў гэтым кірунку? Пачнем, можа, з гуманітарнай сферы, бо там, ну, прасцей, да? Як бы нешта ўжо было за мяжой. Што цяпер, Андрэй? Як можна гэта характарызаваць? Ну, сапраўды, мы маем дастаткова вялікую колькасць навукоўцаў, то есть это, напэўна, пару сотен, калі усіх лічыць, тым ліку дактарантаў, якія, ну, не губляюць сувязь з Беларусю, прынамсі, як тэмы, якія камунікуюць паміж сабой, ну, і можна сказаць, што утвараюць супольнасць, ну, ці, скажем, такой ланцуг супольнасцяў ўжо за мяжой. Да? Перш за ўсё, конечно, у еўрапейскім звязе, асабліва Польша, Літва, Нямецчына, напэўна, тыя краіны, дзе асноўная канцэнтрацыя гэтых рэсурсаў адбываецца. Таму гэта ёсць. Мы можам сказаць, што ёсць і пэўныя фарматы працы для гэтых людзей, у тым ліку і міжнародны кангрэс даследчыкаў Беларусі можна сюды
завесці як рэгулярную падзею, дзе гэта камунікацыя адбываецца. Мы ведаем, што і кнігі выдаюцца, да? То есть такая, скажем, свая інфраструктура для того, каб гэта все працавала. Часопісы ёсць. Але, конечно, есть вялікая колькасць выклікаў, звязаная з тым, што уже зараз гэта супольнасць фрагментавана вельмі моцна, а далей яна можа яшчэ больш быць фрагментавана. То есть некаторыя людзі не ўбудуюцца ў еўрапейскія інстытуцыі, увогуле сыдуць з навукі. Мы таксама гэта бачым зараз, у тым ліку і ў ЕС. Ті інстытуцыі, якія зараз ёсць, могуць проста разбегчыся і пачаць займацца сваімі справамі, не камунікуючы паміж сабою. А ў выніку мы гэту супольнасць страцім. Таму стае вельмі вялікая такая задача выпрацоўваць механізм супрацоўніцтва, ствараць нейкія пляцоўкі, дзе людзі маглі б працаваць, ствараць ці прынамсі спрыяць стварэнню праектаў, вялікіх праектаў, якія аб'ядноўвалі, ну, не ўсю супольнасць, гэта немагчыма, але прынамсі значную частку супольнасці, да? І такім чынам выбудоўваць працу жывых даследчыкаў за мяжой. Я думаю, што патэнцыял для гэтага ёсць, нават разуменне гэтага ёсць, але натуральна, што это вельмі складана, потому што гэта вся інфраструктура мусіць быць упісана ў еўрапейскую акадэмічную прастору, потому што без сродкаў, без фінансавых, без інвестыцый такого кшталту праекты яны, конечно, не змогуць існаваць. І ці зможам мы выбудаваць такую інфраструктуру, гэта вялікае пытанне. Добра, дзякуй. Ну, з гуманітарнымі сферамі тут хоць прыблізна зразумела, бо у гуманітарнай сферы адзін у полі воін. То есть, так ці інакш, асобныя навукоўцы могуць сабрацца, нешта абмеркаваць, кожны па кніжцы напіша, і мы кажам, што рухаецца там, не ведаю, гістарычная навука. Сергей, а што у тэхнічнай сферы? Ці могуць неяк спецыялісты беларускія ў тэхнічных, там, не ведаю, фізіцы, хіміі нейкім чынам аб'ядноўвацца, ці трэба ім гэта ўвогуле? Ці трэба людзям, фізікам, неяк беларусам за мяжой мець нейкую сувязь, камунікацыю? Ці гэта міжнародная прастора і кожны сам па сабе? Ну, тут, конечно, все больш сумна, чым у той галіне, якую нам апісаў Андрей, таму што для тэхнічных і прыродазнаўчых навук нават кангрэса даследчыкаў няма. У вас хаця бы ёсць кангрэс даследчыка, які збірае даволі вялікую колькасць людзей, і там вельмі цікавыя матэрыялы. Я зайздрасцю гляджу на гэта, думаю, напрыклад, хімік, біёлаг, фізік, для іх свайго кангрэса няма. То бок, адзінае, што зараз адзіная магчымасць, якая ёсць для тэхнічнага ці навукоўца з галіны прыродазнаўчых навук, гэта імплементавацца у еўрапейскую сістэму. То бок, перакладаць свае дыпломы, хабілітаваць там свае дыпломы, умоўна кажучы, і убудоўвацца ў тую сістэму, у існуючую нейкай краіны. То бок, якіх-то арганізацый ці суполак, якія б маглі падхапіць навукоўца, я не ведаю. То бок, і самае цікавае, што сапраўды, як Андрэй адзначыў, што тут альбо ты прымаеш правіла гульні еўрапейскія, якія вельмі моцна адрозніваюцца ад усяго таго, што было ў Беларусі, нават з кропкі гледжання удзелу ў грантах. Я глядзеў, напрыклад, хімічныя нейкія гранты, там прынцыпова ўсё адрозніваецца ад тых грантаў унутраных, якія былі у Беларусі, там ці ўнутраныя, ці гранты для супрацы з Расіяй, прынцыпова ўсё адрозніваецца. І ў плане накірункаў, і ў плане разлікаў фінансавых, гэта іншы свет. Гэта іншы свет, і тут гэта працуе інш. Я таксама размаўляю з людзьмі, якія займаюцца грантамі. Гэта абсалютна іншы свет. І у гэтым сэнсе мяне вельмі насторожвае тое, што шмат навукоўцаў, асабліва сталага веку, нават калі умоўна нейкая дэмакратызацыя будзе ў Беларусі, шмат навукоўцаў проста, прынцыпе, ім будзе вельмі складана ці нават немагчыма упісацца ў гэтыя межы. Таму што гэта іншы сусвет. А моладзь, в асноўным у нас жа мігравала моладзь, твар пратэста гэта моладзь, навуковы твар пратэста,
Гэта таксама моладзь навуковая па навуковым характарыстыкам 44-45 гадоў, як бы гэта маладыя мужчыны, маладыя жанчыны, маладыя навукоўцы. Ну, ім, в прынцыпе, яшчэ не складана упісацца, пераключыцца ўжо на новы накірунак, на новыя рэйкі. Самае страшнае слово – гэта асіміляцыя. Вось. І чым больш часу праходзіць пасля 2020 года, чым раней навукоўцы пакінулі Беларусь, тым гэта слово ўсё страшней. Як бы, калі 10 гадоў чалавек прапрацаваў, ён заваяваў аўтарытэт, ён вярнуў сабе тут той аўтарытэт, які меў там, у яго, напрыклад, свая лабараторыя, свае супрацоўнікі, свае накірункі, якія проста кардынальна адрозніваюцца ад таго, што ты рабіў у Беларусі, як зямля і касмічная прастора. Таму што як бы ў Еўропе ўсё-такі ідзе увесь час спрэчка за грошы, а грошы даюцца толькі мейнстрым накірункам. То бок тое, што вось зараз у свеце найбольш цікава. Не тое, што цікава Гусакову ці нейкім там дзіўным чыноўнікам, а тое, што як бы ў свеце галоўнае зараз. Таму гэтыя людзі з вельмі высокай верагоднасцю, ну, яны проста пасмяюцца, калі мы скажам, што «А ці не хочаш ты паехаць у Беларусь на выпаленае поле?» А трэба разумець, што ўжо зараз мы бачым выпаленае поле. І чалавек, які нават вельмі любіць Беларусь, ён павінен разумець, што яму прыйдзецца ехаць, як кажуць, на цэліну. Там выпаленае поле, там не будзе нічога. Ну, будзе будынак навукова-даследчага інстытута, і ўсё. Яму трэба будзе збіраць каманду, збіраць нейкіх заведуючых лабараторый. Дзе ты іх будзеш браць? Таму гэта вельмі такая сумная гісторыя, на мой погляд. Я б толькі зрабіў гэтую гісторыю яшчэ сумней у тым плане, што міграцыя навукоўцаў пачалася далёка не ў 2020 годзе. Ну, так. Калісьці я вучыўся ў ліцэі БДУ, і вось калі ты там 10-класнік, 11-класнік, ты бачыш 3 фактычна паралелі людзей. Вось алімпіяднікі па матэматыцы, сапраўды навукоўцы, сапраўды вельмі крутого ўзроўня, які прывозілі залатыя медалі з міжнародных алімпіядаў, яны з'язджалі ледзь не адразу. Да? І я думаю, што гэта працягнулася і пасля таго, як я скончыў ліцэй і так далей. То бок людзі, якія займаюцца тэарэтычнай навукай, тыя, каго мы называем тэхнарамі, яны вельмі часта нашмат лепш за нас, гуманітарыяў, могуць ацэніць тое, што адбываецца ў краіне, свае перспектывы тут, нашмат больш цвяроза глядзяць на тыя сітуацыі, дзе ў нас яшчэ, магчыма, ёсць нейкія надзеі. Таму і з іншага боку яны займаюцца абстрактнымі рэчамі, з якімі нашмат прасцей інтэгравацца і асімілявацца ў іншых краінах. Мова лічбаў, алгарытмаў і формул, яна абсалютна універсальная. І мы ўсе яе вучым, пачынаючы са школы, проста на нейкім базавым узроўні. Таму гэтай міграцыі вельмі шмат гадоў, і я думаю, што шмат гадоў з Беларусі з'язджалі лепшыя. І гэтае слово пра выпаленае поле, яны вельмі правільныя. З аднаго боку, канешне, навукоўцы, якія будуць вяртацца ў Беларусь пасля дэмакратычных пераменаў, у іх унікальны шанец адраджаць галіны. Да? Гэта вельмі амбітная задача з арганізацыйнага боку. З іншага гледзяча, адраджаць галіны трэба будзе з агромным адставаннем, раз, і грукаючыся ўсё ж такі у рэфармуючыеся, але павольна змяняючыеся дзяржаўныя інстытуты, то бок спрабуючы неяк па-новаму прымусіць працаваць тых чыноўнікаў, якія застануцца на сваіх месцах, мы з гэтым нічога не зможам зрабіць. Нават новых чыноўнікаў, я думаю, атрымаецца знайсці вельмі і вельмі не хутка. Так што ў пэўным сэнсе мы, канешне, у тупіку, калі глядзець на развіццё навукі ў Беларусі. Вось у гэтым сэнсе можна сказаць, што вертыкаль, ну і навуковая вертыкаль таксама, яе не існуе. Ну, калі выключыць, калі лічыць, што тая вертыкаль, яна поўнасцю дэфектыўная, якая зараз існуе, то каго мы паставім? Кіраваць? Адкуль мы будзем набіраць гэтых людзей? Патрэбна будзе запрашаць з іншых краін. Ну, дарэчы, у гэтым ёсць сэнс таксама запрашаць з іншых краін. І дадам, што з кропкі гледжання тэхнічных і прыродазнаўчых навук нам прасцей, таму што ў адрозненне, напрыклад, ад філасофіі,
фізіку не патрэбна вывучаць усю рэтраспектыву. Фізік адразу можа браць самае лепшае вядомае на сённяшні дзень і працаваць з гэтым далей. Тое ж самае хімік, в прынцыпе, можа і матэматык, хаця тут я магу памыляцца. Вось, а гуманітарным часта, калі што Андрэю дакладніць, патрэбна ведаць усю рэтраспектыву, якая была да гэтага. Гэта вось розніца. І таму у гэтым сэнсе, мабыць, тэхнічным спецыялістам будзе ўсё-такі прасцей, калі умоўна прыйдзецца нешта ўзнаўляць. Прасцей было з'ехаць, але прасцей будзе вярнуцца. Добра, мы паўгадзіны расказвалі, як ўсё дрэнна. Ну, это і так відавочна, зразумела, так? Пра тупік. Абазначылі нейкія маленькія надзеі, што аднойчы, калі ўсё памяняецца, ёсць нейкія Я не гэта казаў. Я казаў, што ёсць кропкі росту і зараз унутры Беларусі. Вось пра гэта і хочацца пагаварыць. Ну, глядзіце, як бы так атрымліваецца, што давайте вот пагуляем эту нашу гульню. Як бы так атрымліваецца, што зараз грамадства, асабліва якое за мяжой, якое мае час і магчымасць пра нешта думаць, самаарганізоўвацца, ну, у нас ёсць на гэта магчымасць, мы мусім думаць, хаця б спрабаваць планаваць, а што мы можам зрабіць, каб мы не пабудуем зараз навуку, відавочна, тут інстытуты всякія, але, напэўна, мы можам зрабіць нейкія крокі, каб наступным было прасцей, так, у развіцці навукі, гуманітарнай, тэхнічнай, за мяжой, у міжнароднай супольнасці, унутры Беларусі, да, як бы, і вось адсюль пытанне. Сабраў вам беларускі народ за мяжой $1 мільён на навуку. На які праект вы б зараз гэты мільён паклалі, можна некалькі варыянтаў прапанаваць, каб гэта дала вынік для развіцця беларускай навукі. Пачнём з гуманітарыяў, Андрэй. Конечно, все складана, все просто. Что б я зрабіў, каб у меня быў мільён ад беларускага народа? Я думаю, што варта было б набыць, напрыклад, нерухомасці на гэты мільён, якая прыносіла кожны год некую суму, ну, мовно кажучы, там, з улікам всякіх адміністратыўных выплатаў гэтага далей, гэта будзе 50 000. Грошы невялікія, але для гуманітарных дысцыплін гэта сапраўды можна вырашаць некаторыя стратэгічныя рэчы. І калі, скажем, прынамсі 50 000 на год мы зможам раздаваць перспектыўным навукоўцам на падрыхтоўку манаграфій, на правядзенне стратэгічна важных даследаванняў, гэта будзе вельмі добра. І што важна ў такіх праектах, каб яны былі sustainable, то есть каб гэта фінансаванне не спынілася заўтра, не спынілася праз год, каб яно магло функцыянаваць доўга. Калі гэта схема не працуе, ну окей, значит, гэты мільён падзяліць там на 10 частак. І каб гэта была праграма на год, ну, на 10 год прынамсі, да, і таксама аб'яўляць конкурсы кожны год. І вот конкурсы простое, каб шырокая камісія, ці не ведаю, каму хочется там некае народнае галасаванне, да, вызначала прыярытэты. То есть не я, да, казакі, я, конечно, ведаю, што трэба. У меня есть свае пераканалі, свае інтарэсы, што патрабуе фінансавання зараз, але, ну, гэта не так важна, да. Важна, каб сама супольнасць гэтыя рэчы вырашала. Таму два прынцыпы, да, якія мусілі б кіраваць размеркаваннем гэтых грошаў. Па-першае, трэба заўсёды думаць пра доўгатэрміновы праект. І з гэтага мільёна трэба рабіць нешта вельмі доўгатэрміновае. Лепш за ўсё это першая схема, якую я сказаў, якая можа там 10 годзінамі працаваць. Дарэчы, як паказвае досвед, напрыклад, некаторых фундацый іміграцыйных там у Нью-Йорку ці ў Брытаніі. Вось. І другое, што вырашаць, вызначаць прыярытэты мусіць супольнасць. Уже якія механізмы, это асобная справа, элементы супольнасці не адзін чалавек. То бок Беларусі патрэбны свой Альфред Нобель, свой Нобелевский фонд, свой Нобелевский комитет. Ну, в идеале, так, конечно, да, конечно. Ничего тут нового не придумаешь, и только вот такие схемы ну, могут быть эффективными в том сенсе, что они будут и на это подтрымливать супольность, да, а не то, что просто взять, засвоить этот миллион, а его можно и за год засвоить, да, и праз 2 годы забыть ввогуле, что... Засвоить таксама вельмі крутое слово. Мне здаецца, калі вы казалі про коррупцию на пачатку. Ну, ідэя максімальна зразумелая, то бок рэгулярнае насычэнне грашыма навуковую супольнасць, каб яна развівалася, і ў гуманітарнай сферы гэта будзе працаваць зразумела, бо гэта аплата, ну, работы, манаграфіі, і адпаведна
і так далее. І гэта ж фарміруе супольнасць. Аўтаматычна конечно, да. цэнтр выдачы грошай так ці інакш Ну да, финансовые механизмы это вельми важно. Потому что это все-таки профессийная деятельность, она не может існаваць выключна на энтузіазме, калі мы кажам пра доўгі перыяд існавання. Да, выдаць одну кніжку можна, а вот 10 уже, напэўна, такіх герояў мы можа аднаго на стагоддзе знойдзем. Сергей, значна складаней, падазраю, гэта ў тэхнічных сферах, але ці можна там дзе-небудзь прыладзіць $1 мільён, каб гэта паспрыяла беларускай навуцы? Ну, каб мне хтосьці даў $1 мільён, я б на ўсе грошы купіў акцыі кампаній, якія займаюцца штучным інтэлектам. Зараз. Вось. А потым з тых дывідэнтаў, якія змяняліся, якія дакладна будуць змяняцца, ўжо планаваў бы, якія праекты навуковыя падтрымаць. Ладно, гэта я жартую на самой справе. Куды дзець $1 мільён? Ну, я, напэўна, першая думка, вось мне вельмі яна падабаецца такая канцэпцыя, якая была ў ЗША, яна называлася лабараторыі Белла. Гэта, умоўна кажучы, прыватная навука. Прыватныя лабараторыі, якія з 1898 года існуюць, калі не памыляюся, вось. З іх выйшла 7 нобелеўскіх лаўрэатаў, з іх выйшаў транзістар, з іх выйшаў радыёастраномія, з іх выйшаў Unix і камп'ютарная мова C. Гэта ўсё выйшла з Bell Labs. Вось. І мне, я, дарэчы, яшчэ і раней з кімсьці я разважаў на гэты конт, мне вельмі хацелася, каб штосьці падобнае прыватна-навуковае было ў Беларусі. Там сэнс у чым? Навуковец прыходзіць у гэту лабараторыю. Канешне, туды не кожны можа прыйсці. Прыходзяць толькі людзі, за якіх хтосьці можа, умоўна кажучы, паручыцца. Што вось гэта класны навуковец, яго цікавыя тэмы. І галоўная задача, якую гэты навуковец павінен за грошы, якія яму дае Bell Labs, гэта фантазія. Фантазіруй, рабі, што хочаш. Ты нічым не абмяжованы. Патрэбна табе самыя неверагодныя рэактывы? На. Самае неверагоднае абсталяванне? На. Галоўная фантазія. Калі ты не можаш фантазіраваць, до відзення. На жаль, 1 мільён – гэта вельмі малая сума, каб забяспечыць такія умовы. А таму штучны інтэлект развіваецца, $1 мільён будзе рэсці. Я якраз хацеў сказаць, што $1 мільён гэта вельмі не шмат. Это все кажуць, на нашай перадачы все кажуць эту фразу відавочна. Але такія умовы, да? $1 мільён можна ўявіць, што беларускае грамадства яго знойдзе, можна спонсор знойдзецца. Таму мы кажам з этой пазіцыі. Я сказал, што все-таки акцыі гэта рызыкоўны механізм. Можна цалкам гэта все грошы загубіць, калі пакласці не ў ту кампанію. Таму я думаю, што нерухомасць все-таки лепш. Меншая прыбытковасць, але прынамсі, магчымасці загубіць гэтыя грошы. Гэта калісьці быў такі праект тэлевізійны «Разумнікі і разумніцы». Там было 3 сцежкі. Чырвоная, жоўтая і зялёная. Вось Андрэй за зялёную, я за чырвоную. За жоўтую, дарэчы. Штучны інтэлект увайшоў у нас свет. Ужо ён нікуды не знікне, ён будзе толькі далей. Але сама канкрэтная кампанія, можа, з-за кепскага менеджменту там ці яшчэ што-небудзь. А тут одна кампанія. Гэта, гульцы асноўныя, гэта хто? Сэм Альтман, Ілон Маск, умоўна, Google. Тут пакуль няма такіх мелкіх яшчэ. Гэта ўжо 3. Сергей, а можна ўявіць такую лабараторыю, беларускую лабараторыю за мяжой? А чаму не? За мяжой гэта нават прасцей, таму што тут, па-першае, няма санкцый, няма такіх абмежаванняў, з тэхнічнай кропкі гледжання. Шчыра кажучы, калі зараз бы хтосьці даў $1 мільён, то такую лабараторыю мала б сэнс рабіць менавіта за мяжой. Не тое, што можа за мяжой, а менавіта за мяжой. Таму што для навукоўцаў, насамрэч, што галоўнае? Гэта каб нічым не былі звязаныя рукі. А у беларусаў зараз рукі звязаныя вельмі моцна. Гэта пачынаючы ад нейкіх простых пластыкавых прабірак, якія немагчыма купіць, якія раней куплялі якасныя еўрапейскія, замаўлялі, зараз іх замовіць нельга. Зараз можна браць ці кітайскае, ці агулам нічога не браць, не пачынаць. Звязаныя рукі для навукоўца прыродазнаўчага, тэхнічна, горш за гэтага няма нічога. Але, дарэчы, некалькі варыянтаў можна на $1 мільён. Акрамя вось гэтай прыватнай навуковай установы нейкай моўнай, $1 мільён можна
патраціць і на грамадзянскую навуку. Гэта даволі важлівая рэч. Грамадзянская навука – гэта навука, менавіта ў якой актыўны ўдзел прымаюць звычайныя людзі, валанцёры нейкія, ці, напрыклад, людзі, якія збіраюць дадзеныя. Ну, што такое навука на самой справе? Гэта нейкі эксперымент, нейкая гіпотэза і масіў дадзеных, якія мы апрацоўваем, аналізуем, робім высновы, прагназуем нешта і рухаемся далей. Да? Гэтыя ж дадзеныя для шмат такіх накірункаў, на кшталт астраноміі, напрыклад, ці біялогіі, батанікі, могуць збіраць звычайныя людзі, для якіх гэта таксама level-up, яны датычныя для навукі, шмат хто цікавіцца навукай, да? І гэта таксама можа даволі сур'ёзныя вынікі даваць. Вось, таму я б, дарэчы, хай не мільён, але паўмільёна ў грамадзянскую навуку дакладна уклаў. Бо ў Беларусі гэта канцэпцыя не рэалізавана агулам. Адна з частак грамадзянскай навукі – гэта папулярызацыя навукі і камунікацыя. У Беларусі абсалютна няма запыта на тэхнічную навуковую папулярызацыю. У адрозненні, напрыклад, ад Расіі, дзе ёсць некалькі прэмій, на кшталту асветнік, там прэмія, якая выдаецца навукоўцам, якія напісалі кнігу ці выпусцілі нейкую працу, прысвечаную менавіта папулярызацыі тэхнічных навук. Да? Можа, Андрэю дакладніць, можа, у гуманітарным накірунку ёсць штосьці такое, але ў тэхнічным, прыродазнаўчым нічога такого, ў прынцыпе, няма. Ёсць прэмія Конгресса даследчиков Беларуси, якая уже там с 2011 года уручаецца. Да, я лічу, што, в прынцыпе, усе, асабліва казаць пра намінацыі, то ўсе лепшыя працы, яны там так ці інакш разглядались. Ну, вот так, у гуманітарна ёсць. У тэхнічных нічога такога няма. Больш за тое, навукова-папулярныя часопісы. У гуманітарных накірунках яны ёсць. Архія, наша гісторыя, яны вядомыя. Уже і першы, і другі закрыўся. Прэцэдэнты былі, так. Былі, да. А у тэхнічных, прыродазнаўчых у нас няма свайго аналага навукі і жыцця, якое з савецкіх часоў перайшло ў Расію, яно выдаецца. У Беларусі ніколі такога нічога не было. І вось першае, што умоўна ў 23-м годзе, здаецца, першы нумар выпусцілі, гэта часопіс «Памылка», які заснаваў Юра Адамаў, яму дапамагала Света Волчак. Юра Адамаў зараз у турме. Гэта фізік, вельмі, дарэчы, адмысловы спецыяліст. Вось зараз ён у турме. Ён заснаваў гэты першы абсалютна валанцёрскі, абсалютна грамадзянска-навуковы часопіс. І там вельмі цікавыя артыкулы туды пішуць людзі. Добра, дзякуй вялікі. Павел, якія думкі наконт двухспаловай атрымліваецца праекту? Паколькі прагучала два суперадказы, мне здаецца, на тое, куды падзець мільён, я думаю, што я раскажу, у чым, на мою думку, галоўная хіба таго, калі мільён на навуку вылучае беларуская дзяржава, і не мільён нейкіх там долараў ці еўра, а, як кажуць, мільён нармальных, хорошых беларускіх рублёў. Мне здаецца, што самая галоўная праблема ў тым, што ў Беларусі ўсё заточана на вынік, на справаздачу. А навука, асабліва навука тэарэтычная, але ў прынцыпе навука ўся, яна не пра вынік. Гэта не, калі ты ставіш эксперымент, гэта не пра з гарантыяй пра нейкія патэнты там ці нешта. Эксперымента можа быць адмоўны вынік, які не спадабаецца таму, хто вылучае грошы. Я параўнаў гэтым плане навуку, інвестыцыю ў навуку з інвестыцыяй ў стартапы. Толькі кажуць, што калі ў стартап інвестуеш, то калі ў цябе 1 з 10 інвестыцый удалая, то значит, ты вельмі круты інвестор. Ты угадал і акупіл за кошт гэтай інвестыцыі все астатнія. У навукі не, у навукі нашмат менш. Людзі праводзяць даследаванні, ставяць вопыты, робяць эксперыменты, і вынікі могуць быць гадамі адмоўныя. Я думаю, што шмат хто мае дачыненне да тэхнікі, ведаюць пра такую вадкасць ВД-40. Яна называецца ВД-40, таму што гэта была 40-я спроба нешта намешаць, і яна апынулася паспяховай. Калі б чалавек, які гэтым займаўся,
атрымаў фінансаванне на 30 спробаў ці на 39, да, ці здаўся б на 38 спробе. Не было б гэтай вадкасці, якую мы сёння можам набыць рэальна ў кожнай краме, дзе пра нешта зрабі сам там, ці нешта адрамантуй. Вось так. Мільён, таму паўтаруся, гэта вельмі нешмат, і галоўнае, за гэты мільён, аддадзены навукоўцам, не патрабаваць ад іх вярнуць яго, вярнуць 2 мільёны, 5, а калі не, то пойдзеш у турму, атрымліваецца. Да? Так это ў Беларусі вырашаюцца пытанні. І вот тут на заканчэнне Павел важнае пытанне падняў. Ну, глядзіце, некае ВД-40 ці там штучны інтэлект прыдумаюць, в прынцыпе, і без беларусаў. То есть, калі мы кажам пра тое, што нам, беларусам, трэба гэта ўкладацца, то паўстае пытанне ў навуку. А для чаго, у прынцыпе? Мы хочам ад навукі з чагосьці канкрэтнага, ці можна памераць поспехі беларускай навукі, пры тым, што яна відавочна ўсё адно максімальна інтэгруецца ў сусвету. Нават гуманітарная сфера, куды ты не дзенешся ад гэтага. Мы можам памераць поспехі беларускай навукі, не ведаю чым, колькасцю Ілона Маскаў, якія з Беларусі вырастуць, з беларускай супольнасці. Але відавочна не для беларускай супольнасці будуць нешта рабіць, а там для сусветнай навукі. Ці там колькасцю дактароў навук. Вось, ці нейкім вайсковымі, не ведаю, там дасягненнямі, да якія там мы выкарыстаем дзесьці. Вот такое больш, можа, філасофскае ці практычнае пытанне, я не ведаю. Мы можам вот неяк намацаць, для чаго беларусам зараз, вот у нашай цяперашняй дурацкай, скажам, прямо сітуацыі, навука, і як мы можам яе мераць? Я думаю, что для гуманитарных и социальных дисциплин тут все просто якраз таки. Да? Там, возьмем, наприклад, белорусскую историю. Ніхто, окремя белорусов, дослідувати не буде. Просто, да. Можуть писати тільки які-небудь поверхностні такі праці, ці там пропагандою займатися, там, не ведаю, русські, поляки і так далі. Але реально даследаваць гэты прадмет могуць толькі беларусы. Да? Навошта трэба даследаваць беларускую гісторыю, я таксама думаю, больш-менш зразумела, што это частка ідэнтычнасці, і калі хочам мець нармальную нацыю са сваёй ідэнтычнасці, сваім разуменнем уласнага мінулага, гэта неабходна. Да? Таму, скажем, тут вот есть унікальны прадукт, які могуць зрабіць толькі беларускія навукоўцы, і нікуды ад гэтага не падзенемся. Тое самае там даследаванне беларускай мовы. Конечно, там гэтым перыядычна могуць займацца іншыя даследчыкі, ці нават лінгвістычнай сітуацыі ў Беларусі, нават так больш шырока возьмем там, да. Але это будзе там, ведаю, одна монографія на 20 год. Все-таки сістэмнае, пастаяннае даследаванне, гэта тое, што так ці інакш мусіць рабіць беларусы. Тое самае даследаванне беларускага грамадства, тое самае даследаванне беларускай палітыкі, калі мы хочам ведаць нешта пра Беларусь, калі мы хочам ведаць пра беларускае грамадства, пра культуру беларускую, пра беларускую гісторыю, тут ніякіх няма іншых варыянтаў, як самім гэта даследаваць, таму што нікому больш гэта не патрэбна. Таму карысць, я думаю, тут відавочная і, конечно, нічога гэтага не заменіць. Я думаю, што проста беларускае грамадства мусіць гэта добра разумець. Ці будзе карысць ад таго, калі беларускі навуковец будзе займацца нейкай небеларускай тэматыкай і расці ў гэтай сферы? Гэта важна ці гэта так, бонусна? Гэта вельмі важна і вельмі добра, калі ён унутры Беларусі, таму што тады ён проста узбагачае асяроддзе ўнутры Беларусі. Натуральна, што людзі, якія вучацца ў яго, калі бяруць з яго прыклад, яны абагачаюць нават, калі потым будуць займацца чымсьці іншым. Плюс праз такіх людзей можна прыцягваць вялікую колькасць фінансаў, то есть праекты даследчыя, гранты, і гэта можа ствараць аснову цэлых там кафедр, цэнтраў, інстытутаў у перспектыве.
Калі чалавек знаходзіцца за межамі Беларусі, ну тут ўжо не так все відавочна. Я, прынамсі, не так шмат ведаю нейкіх добрых прыкладаў, каб чалавек займаўся не Беларусі, адначасова заставаўся яшчэ і ў беларускай тэме, беларускай супольнасці, і яшчэ інвеставаў потым, ці нейкім чынам становішча ўплываў на іншых беларусаў, на іх магчымасць навуковай працы. Таму, тэарэтычна, напэўна, гэта магчыма, але гэта вельмі складана тэхнічна. Таму, скажем так, унутры Беларусі гэта класна, у гэта трэба інвеставаць, калі гэта можа зараз там існаваць унутры Беларусі. Але па-за межамі Беларусі, я думаю, што фокус даследавання Беларусі мусіць быць асноўным. Таму што тут бачна і нейкія added value для беларускага грамадства. Тут мы больш-менш разумеем, як гэта можа функцыянаваць унутры ЕС, як гэта можа функцыянаваць у выпадку, калі даследчык займаецца не Беларусю, это значна больш все складана. Прынамсі, адназначнага адказу на гэта я зараз не маю. Дзякуй. Яшчэ больш складанае пытанне з тэхнічнымі навукамі. Нацыянальная ідэнтычнасць, тэхнічны навуковец, это ўвогуле не канекціцца? Тут, можа, я б не сказаў, што складанае. Але гэта маё меркаванне наконт KPI, якія маглі б падысці для тэхнічных навук. Я вось калісьці даваў каментар, мабыць, радыё рацыя, я сказаў, што мая мара гэта тое, што Беларусь будзе жыць за кошт экспарта тэхналогій. То бок, гэта доля высокатэхналагічнага экспарту у агульным экспарце краіны. Яе разлічвае Сусветны банк. Зараз гэта доля, яна ў Беларусі амаль адна з ніжэйшых сярод краін Еўропы. Там горш справы толькі ў Малдовы, Албаніі, здаецца, у Чарнагорыі. То бок, краіны, якія жывуць там ці з турызма, ці нейкай сельскай гаспадаркі. Вось калі б у нас гэта доля была 100%, я б лічыў, мяне б гэта задаволіла на самой справе. І вось цікавы сказ пра тое, што можа колькасць дактароў навук, не колькасць дактароў навук, а якасць дактароў навук і колькасць навуковых школ, якія курыруюць гэтыя дактары навук. Зараз у нас чалавек, гэта, дарэчы, вельмі важна, ці ёсць у навукоўца навуковая школа свая. Таму што ў нас чалавек можа стаць член корам ці акадэмікам, не маючы ні аднаго аспіранта абароненага. Нават у савецкія часы гэта было немагчыма. Гэта былі проста ўжо нейкія звышталенавітыя людзі, якія маглі стаць, ім акадэміка проста давалі за то, што яны звыш талент. Адкрыццё, умоўна, чалавек зрабіў. А зараз там пасярэднія даволі такія, асабліва пасля 20-го года. Чалавек нічога асаблівага не зрабіў, у яго там ёсць нейкія публікацыі нязначныя на самой справе. Няма ні аспірантаў, ні вучняў, і ён становіцца член-корам ці акадэмікам. Вось, гэта такая вось рэч, даволі добры індыкатар, на мой погляд. Я б ацэньваў навукоўцам па таму, ці ёсць у іх школа, ці стварылі яны сваю навуковую школу. Калі ты доктар навук, у цябе павінна быць свая школа, ты павінен весці свой накірунак. І вось таксама адно з KPI – гэта колькасць навуковых накірункаў. І наколькі гэтыя навуковыя накірункі рэлевантны ў межах свету. Не ў межах Беларусі, ці не ў межах Менску, а ў межах свету. То бок, мне здаецца, даволі аб'ектыўныя будуць. Але мы жывем у сітуацыі, калі гэтыя навукоўцы раскіданыя па ўсім свеце. Ці ёсць прыклады паспяховых беларускіх навукоўцаў за мяжой, якія застаюцца беларусамі, но пры гэтым дасягнулі вялікіх поспехаў там? Барыс Кіта. Кіт гэта відавочна, так, але цяпер ёсць такія людзі? Магчыма, яны ёсць. Шмат вельмі маладых навукоўцаў, якія працуюць у топавых, можна сказаць, даследчых інстытутах па ўсяму свету. Фізікі дакладна, ёсць хімікі, ёсць біёлагі. Яны працуюць. І, магчыма, заўтра мы пра гэтых людзей учуем на ўвесь свет. Я спадзяюся, што мы пра іх учуем, бо ўсё ж такі пазяжала моладзь. Тыя ж ліцэісты, У рэшце рэшт Беларусі незалежнай толькі 33 год ідзе. Для навукі
гэта не тое, каб Гэта амаль што вельмі дужы прамежак Але часу. немало. Немала, але ну, калі б працэсы спрыялі таму, каб выбудоўваліся школы, калі б заахвочваліся навукоўцы і гэтак далей, то да. А так-то, ну, можа і рана яшчэ сапраўды казаць, засмучацца таму, што няма сёння вось беларускіх навукоўцаў, якія адразу прыходзяць у галаву, такіх як Барыс Кіт. Магчыма, сапраўды яны Барыс Кіт 107 гадоў ішоў да гэтага. Карацей, верым у моладзь. Ну, добра. Добрае на Я заканчэнне. не верю. Моладзь, навуковая моладзь, гэта да 50 гадоў. В этом сенсе. Гэта не 18, як бы, бо у навуцы трошкі ссунута вось гэта вызначэнне моладзь. То бок моладзь это маладыя кандыдаты, там дактары навук. І, дарэчы, у самым пачатку мы маглі гэта абмеркаваць, але не закранулі гэту тэму, што у Беларусі вельмі было відавочна адсутнасць тых, чый узрост аспіранцкі, кандыдацкі прыйшоўся на 90-е. Яны зніклі, яны пашлі ў нейкі бізнес, яны пашлі працаваць, і ўжо я, напрыклад, у акадэміі заўважыў вось гэту дзірку. Былі альбо маладыя, альбо вельмі старыя. Сярэдняга ўзросту не было. І праз некалькі год, незразумела колькі, хтосьці заўважыць тую дзірку, што зніклі вось тыя, каму зараз 20 гадоў, як бы, яны павінны у будучыні былі б быць дактарамі, якія ўтваралі б свае школы. Яны зніклі. І будзе ізноў вось гэта дзірка такая жа, як узнікла з-за 90-х гадоў. А я на заканчэнне скажу, што нават патлумачыць людзям, як палітыка ўплывае на іх узровень жыцця, вельмі складана. Што ўжо казаць пра тое, каб патлумачыць людзям, праз якія механізмы і шляхі навука ўплывае на іх узровень жыцця. Але мне здаецца, што KPI відавочны, і хаця і не такі яўны. Чым лепш у краіне развітая навука, тым лепш жыве грамадства і кожны асобны чалавек. Тое, што ў Беларусі сёння узровень жыцця так сабе, гэта ў тым ліку і адлюстраванне таго, што цяперашнія ўлады робяць з беларускай навукай. Добра, дзякуй вялікі за песімізм, за аптымізм, за тое, што мы засвоілі цэлых 2 мільёны даляраў сёння. Вось, мне падаецца, атрымались цікавыя ідэі. Спадзяюся, імі можа хто-небудзь зацікавіцца. Дзякуй вялікі, што прыйшлі. Дзякуй. Дякую.